Частка 16. Эвакуацыя з Лондона. Лёгка ўявіць сабе тую вератлівую хвалю страху, якая пракацілася па найвялікшым горадзе свету ў панядзелак раніцаю. Ручай бежанцаў станавіўся бурным патокам, які пеніўся вакол вакзалаў, ператвараўся ў шалёны вадаварот каля суднаў на Тэмзе і рушыў усімі магчымымі шляхамі на поўнач і ўсход. Каля 10 гадзін паніка ахапіла паліцыю, а поўдні чыгуначную адміністрацыю. Адміністрацыйныя службы гублялі сувязь паміж сабою, губляліся ў людской плыні і знікалі на абломках сацыяльнага арганізма, які хутка распадаўся. Усе чыгуначныя лініі на поўнач ад Тэмзы і жыхары паўднёва-ўсходняй часткі горада былі папярэджаны яшчэ апоўначы ў нядзелю. Уже ў 2 гадзіны ўсе цягнікі былі перапоўнены. Людзі адчайна змагаліся за месцы ў вагонах. К 3 гадзінам даўка і бойка распачаліся і на Бішопсгейт-стрыт. Стралялі з рэвальвераў, пускалі ў ход нажы, а палісмены, пасланыя рэгуляваць рух, стомленыя і азвярэлыя, збівалі дубінкамі людзей, якіх яны павінны былі ахоўваць. Неўзабаве машыністы і качагары не захацелі вяртацца ў Лондан. Людскія натоўпы адхлынулі ад вакзалаў і рынуліся да шасэйных дарог, якія вялі на поўнач. А поўдні каля Бронса бачылі марсіяніна. Воблака павольна асядаючага чорнага газу паўзло па Тэмзе і раўніне Ламбет, адрэзаўшы дарогу цераз масты. Другое воблака папаўзло па Ілінгу і акружыла невялічкую кучку ацалелых людзей на Касл-Хіле. Яны засталіся жывыя, але выбрацца не маглі. Пасля марнай спробы трапіць на паўночна-заходні цягнік у Чок-фарме, калі ён, перапоўнены яшчэ на таварнай платформе, пачаў пракладваць сабе шлях праз раз'юшаны натоўп і некалькі здаравенных малайцоў ледзь стрымлівалі публіку, якая намеравалася разбіць машыністу галаву аб топку, мой брат выйшаў на Чок-фарм-роуд, перайшоўшы дарогу, лавіруючы сярод рою імклівых экіпажаў, і, на шчасце, апынуўся адным з першых пры разгроме веласіпеднага магазіна. Пярэдняя шына веласіпеда, які ён захапіў, лопнула, калі ён выцягваў машыну праз акно. Але тым не менш, толькі злёгку параніўшы кісць рукі ў сутычцы, ён сеў і паехаў. Шлях па крутым адхоне Хаверсток-хіла быў завалены перакуленымі экіпажамі, і брат павярнуў на Белсайз-роуд. Такім чынам, ён выбраўся з захопленага панікай горада і к 7 гадзінам дасягнуў Эджуэра, галодны і знямоглы, але затое значна апярэдзіў паток бежанцаў. Паўз дарогу стаялі мясцовыя жыхары, цікаўныя і збітыя з панталыку. Яго абагналі некалькі веласіпедыстаў, некалькі коннікаў і 2 аўтамабілі. За мілю ад Эджуэра лопнуў вобат кола, ехаць далей было немагчыма. Ён кінуў веласіпед каля дарогі і пяшком дабраўся да вёскі. На галоўнай вуліцы было адчынена некалькі лавак. Жыхары тоўпіліся на тратуарах, стаялі каля дзвярэй і вокнаў, здзіўлена глядзелі на незвычайнае шэсце бежанцаў, якое толькі яшчэ пачыналася. Брату пашанцавала перакусіць у гасцініцы. Ён хадзіў па Эджуэры, не ведаючы, што рабіць далей. Натоўп бежанцаў усё павялічваўся. Многія, як і брат, хацелі б застацца там. Аб марсіянах нічога новага не паведамлялася. Дарога ўжо напоўнілася бежанцамі, але яшчэ прайсці было можна. Спачатку было больш веласіпедыстаў, затым паявіліся хуткасныя аўтамабілі, прыгожыя кебы, каляскі. Пыл слупом стаяў на дарозе да самага Сент-Олбанса. Успомніўшы, відаць, пра сваіх сяброў у Чэлмсфардзе, брат вырашыў прайсці ціхім прасёлкам, які цягнуўся на ўсход. Калі перад ім вырас плот, брат пералез цераз яго і накіраваўся па сцежцы на паўночны ўсход. Ён прайшоў па некалькіх вёсачках, назваў якіх не ведаў. Зрэдку трапляліся бежанцы. Каля Хайбернета, на зарослай травой дарозе,
ён сустрэўся з 2 жанчынамі, якія сталі яго спадарожніцамі. Ён дагнаў іх якраз своечасова, каб памагчы ім. Пачуўшы крыкі, ён хуценька завярнуў за вугал і ўбачыў 2 мужчын, якія спрабавалі высадзіць жанчын з каляскі. Трэці трымаў за аброць напалоханага поні. Адна з жанчын невялікага росту ў белай сукенцы крычала. Другая ж, стройная брунетка, біла дубцом па твары мужчыну, які схапіў яе за руку. Брат імгненна ацаніў сітуацыю і з крыкам кінуўся на дапамогу жанчынам. Адзін з нападаючых пакінуў жанчыну і павярнуўся да яго. Брат выдатны баксёр, бачачы, што бойка непазбежная, напаў першы і адным ударам заваліў яго пад калёсы. Тут было не да рыцарскай ветлівасці, і брат, аглушыўшы ударам нагі першага, схапіў за каўнер другога нападаючага, які трымаў за руку маладзейшую жанчыну. Ён пачуў тупат капытоў. Дубец слізгануў па яго твары, і трэці праціўнік нанёс яму моцны удар у пераносіцу. Той, якога ён трымаў за каўнер, вырваўся і кінуўся ўцякаць па прасёлку ў той бок, адкуль падышоў брат. Аглушаны ударам, брат апыніўся сам-насам з суб'ектам, які толькі што трымаў поні. Каляска аддалялася, віхляючыся то ў адзін, то ў другі бок. Абедзве жанчыны, павярнуўшыся, сачылі за валтузнёй. Праціўнік, вялізны дзяціна, рыхтаваўся нанесці другі ўдар, але брат апярэдзіў яго, стукнуўшы ў сківіцу. Пасля, бачачы, што застаўся адзін, брат вывернуўся ад удару і пабег па прасёлку следам за каляскай, а за ім гнаўся праціўнік. Другі, які быў уцёк, спыніўся, павярнуў назад і цяпер бег за ім зводдалеку. Раптам брат спатыкнуўся і ўпаў. Самы блізкі ад яго праціўнік спатыкнуўся аб яго і таксама ўпаў. І брат, усхапіўшыся на ногі, зноў апынуўся сам-насам з 2 праціўнікамі. У яго было мала надзеі справіцца з імі, але ў гэты час стройная брунетка хуценька спыніла поні і падбегла на дапамогу. У яе, як аказалася, быў рэвальвер, але ён ляжаў пад сядзеннем, калі на іх напалі. Яна выстраліла з адлегласцю ў 6 ярдаў, ледзь не трапіўшы ў брата. Менш храбры грабежнік пусціўся ўцякаць. Яго калега за ім, праклінаючы яго баязлівасць. Абодва спыніліся непадалёку на прасёлку каля трэцяга з нападаючых, які нерухома ляжаў на зямлі. «Вазьміце», – прамовіла стройная жанчына, перадаючы брату свой рэвальвер. «Сядайце ў каляску», – сказаў брат, выціраючы кроў з рассечанай губы. Яна моўчкі павярнулася, і яны разам з братам, цяжка дыхаючы, падышлі да жанчыны ў белай сукенцы. Жанчына ледзь стрымлівала напалоханага поні. Грабежнікі больш не нападалі. Азірнуўшыся, брат убачыў, што яны аддаляюцца. «Я сяду тут, калі можна», – сказаў ён, ускарабкаўшыся на вольнае сядзенне. Брунетка аглянулася цераз левае плячо. «Дайце мне лейцы», – сказала яна і сцібанула поні. Праз хвіліну зніклі за павароткаю. Такім чынам, зусім нечакана, брат, задыханы з рассечаною губой, запухлым падбародкам і акрываўленымі пальцамі, апынуўся ў калясцы разам з 2 жанчынамі на незнаёмай дарозе. Ён даведаўся, што адна з іх жонка, а другая – малодшая сястра доктара Сентмура, які, вяртаючыся ноччу з Піннера ад цяжка хворага, пачуў на адной з чыгуначных станцый аб набліжэнні марсіянаў. Ён паспешна адправіўся дамоў, разбудзіў жанчын, прыслуга ад'ехала ад іх за 2 дні перад гэтым, упакаваў такую-сякую правізію, паклаў на шчасце для брата майго свой рэвальвер пад сядзенне і сказаў ім, каб яны ехалі ў Уэджуэр і селі там на цягнік. Сам ён застаўся апавясціць суседзяў і абяцаў дагнаць жанчын каля паловы 5 раніцаю. Цяпер ужо каля 9, а яго ўсё няма.
Спыніцца ў Эджуэры яны не маглі з-за наплыву бежанцаў і такім чынам павярнулі на глухую дарогу. Усё гэта яны расказалі майму брату па дарозе ў Нью-Барнет, дзе і зрабілі прыпынак. Брат абяцаў не пакідаць іх, па крайняй меры да таго часу, пакуль яны не вырашаць, як быць далей, ці пакуль іх не дагоніць доктар. Заспакойваючы жанчын, брат запэўніваў, што ён выдатны стралок, хоць у жыцці не трымаў у руках рэвальвера. Яны спыніліся каля дарогі, прыладкаваўшы каля дрэваў поні. Брат расказваў спадарожніцам пра свае ўцёкі з Лондона і паведаміў ім усё, што чуў пра марсіянаў і іх дзеянне. Сонца падымалася ўсё вышэй, і неўзабаве жывая гаворка змянілася марудным чаканнем. Па дарозе прайшло некалькі бежанцаў. Ад іх брат даведаўся пра сякія-такія навіны, якія яшчэ больш пацвердзілі яго перакананне ў грандыёзнасці бедства і неабходнасці ўцякаць прэч. Ён сказаў пра гэта сваім спадарожніцам. «У нас ёсць грошы», — сказала маладзейшая дама і тут жа змоўкла. Яе вочы сустрэліся з братавымі вачыма, і яна супакоілася. «У мяне таксама ёсць грошы», — адказаў брат. Яна паведаміла, што ў іх ёсць 30 фунтаў золатам і адна 5-фунтавая крэдытка, і выказала меркаванне, што яны змогуць сесці на цягнік у Сент-Олбенсе ці Нью-Барнеце. Брат лічыў, што трапіць на цягнік зусім немагчыма. Ён бачыў, як натоўпы лонданцаў чынілі асады цягнікам і прапанаваў прабрацца праз Эсекс да Гарвіча, а там параходам пераправіцца на кантынент. Місіс Элфінстон, так звалі даму ў белым, не слухала ніякіх довадаў і хацела чакаць свайго Джорджа, але яе залоўка была вельмі спакойная і разважлівая, і ўрэшце рэшт пагадзілася з маім братам. Яны паехалі ў Барнет, намерваючыся перасекчы вялікую паўночную дарогу. Брат вёў за аброць поні, каб захаваць яго сілы. Сонца падымалася, і дзень станавіўся вельмі гарачы. Бялёсы пясок сляпіў вочы і так нагрэўся пад нагамі, што немагчыма было рухацца наперад. Дрэвы сталі шэрыя ад пылу. Непадалёку ад Барнета пачуўся якісьці аддалены гул. Стала трапляцца больш народу. Бежанцы ішлі змораныя, панурыя, брудныя, неахвотна адказваючы на роспыты. Нейкі чалавек у фраку прайшоў міма іх, панурыўшы галаву. Яны чулі, як ён гаварыў сам з сабою, і, азірнуўшыся, убачылі, што адной рукою ён схапіў сябе за валасы, а другою біў уяўнага ворага. Пасля гэтага прыступу вар'яцтва ён, не азіраючыся, пайшоў далей. Калі брат і яго спадарожніцы пад'язджалі да скрыжавання дарог з поўдня Барнета, то ўбачылі ў полі злева ад дарогі жанчыну з дзіцём на руках. Двое дзяцей пляліся за ёю, а ззаду крочыў муж у бруднай чорнай кашулі, з тоўстай палкаю ў адной руцэ і чамаданам у другой. Потым, аднекуль з-за вілаў, што аддзялялі прасёлак ад вялікай дарогі, выехала цялежка, у якую быў запрэжаны ўзмылены чорны поні. Кіраваў бледны юнак у кацялку, шэрым ад пылу. На цялежцы сядзелі трое дзяўчат, з выгляду фабрычныя работніцы Іст-Энда, і двое дзяцей. «Як праехаць на Эджуэр?» – спытаў бледны разгублены фурман. Брат адказаў, што трэба павярнуць налева, і малады чалавек, нават не падзякаваўшы, сцібануў поні. Брат заўважыў, што будынкі перад ім і фасад тэрасы, якая прымыкала да адной з віл, што стаялі на другім баку дарогі, акутаны блакітнаватай смугой, нібы імглою. Місіс Элфінстон раптам ускрыкнула, убачыўшы над дамамі чырвоныя языкі полымя, што ўзляцелі ў ярка-сіняе неба. З хаосу гукаў сталі выдзяляцца галасы, грукат колаў, скрып павозак і дробны стук капытоў. Ярдаў за 50 ад скрыжавання вузкая дарога крута загіналася. «О, боже мой!»
ускрикнула місіс Елфінстон. «Куды ж вы нас вязеце?» Брат супыніўся. Вялікая дарога мела выгляд скразнога шумлівага людскога патоку, які імкнуў на поўнач. Воблака белага пылу, сіяючы ў промнях сонца, падымалася над зямлёю футаў на 20, ахутвала ўсё густой павалокаю і ні на хвіліну не рассейвалася. Коні, пешаходы і калёсы усялякіх экіпажаў уздымалі ўсё новыя і новыя клубы. «Дарогу!» — чуліся крыкі. «Дайце дарогу!» Калі набліжаліся да скрыжавання, ім здавалася, быццам уязджаюць у пылаючы лес. Натоўп шумеў, як полымя, а пыл быў пякучы і едкі. Наперадзе гарэла вілла, паддаючы страху, і клубы чорнага дыму слаліся па дарозе. Міма прайшлі два мужчыны, потым якаясьці жанчына, забруджаная і заплаканая, з цяжкім пакункам. Невядома чый паляўнічы сабака, напалоханы і разгублены, зрабіў некалькі кругоў вакол каляскі і збег, калі брат цыкнуў на яго. Наперадзе, наколькі сягала вока, уся дарога ад Лондона здавалася бурлівым патокам брудных людзей, якія штурхалі адзін аднаго і нібы каціліся паміж двума радамі вілаў. Каля павароткі дарогі з чорнага людскога месіва выступалі асобныя твары і фігуры. Потым яны праносіліся міма і зноў зліваліся ў скразную масу, амаль пакрытую воблакам пылу. «Прапусціце!» — даносіліся крыкі. «Дарогу! Дарогу!» Рукі тых, хто ішоў ззаду, упіраліся ў пярэдніх. Брат вёў за аброць поні. Падхоплены натоўпам, брат паволі крок за крокам прасоўваўся наперад. У Эджуэры адчувалася хваляванне людзей. У Чок-фарме была паніка. Здавалася, што тут чыняцца перасяленне народаў. Цяжка апісаць гэтае скопішча. Па абочыне дарогі пляліся пешаходы, ратуючыся ад экіпажных калёсаў, сутыкаючыся, спатыкаючыся, падаючы ў канаву. Павозкі і экіпажы цягнуліся ў шчыльную. Больш шустрыя і нецярплівыя вырываліся наперад, прымушаючы пешаходаў ціснуцца да платоў і варотаў вілаў, якія стаялі абапал дарогі. «Хутчэй, хутчэй!» — чуліся крыкі. «Дарогу, яны ідуць!» У адной павозцы стаяў сляпы дзядуля ў мундзіры арміі выратавання. Ён размахваў рукамі са скручанымі пальцамі і крычаў: «Вечнасць! Вечнасць!» Ён ахрып, але крычаў так рэзка, што брат яшчэ доўга чуў яго пасля таго, як той схаваўся ў воблаку пылу. Многія з тых, хто ехаў у экіпажах, без толку сцёбалі коней і лаялі адзін аднаго. Некаторыя сядзелі нерухома, абяздоленыя, разгубленыя. Іншыя кусалі рукі ад смагі ці ляжалі ў павозках, бяссільна выпрастаўшыся. Вочы коней наліліся кроўю, лейцы былі пакрыты пенаю. Тут было мноства кебаў, калясак, фургонаў, цялежак, паштовая карета, павозка зборшчыка смецця з надпісам «Прыход святога Панкрація», вялікая платформа для дошак, перапоўненая абарванцамі. Кацілася фура для перавозкі піва. Колы яе былі запрысканы кроўю. «Дайце дарогу!» — раздаліся крыкі. «Дарогу! Вечнасць! Вечнасць!» — даносілася як рэха здалёк. Тут былі жанчыны, бледныя і сумныя, добра апранутыя, з заплаканымі і зморанымі дзецьмі. Дзеці былі ўсе ў пылі, ледзь перастаўлялі ногі. З многімі жанчынамі ішлі іх мужы, то клапатлівыя, то зласлівыя і хмурыя. Тут жа пракладвалі сабе дарогу абарванцы ў выцвілых цёмных лахманах з дзікімі вачыма. Яны гучна крычалі і цынічна лаяліся. Побач з рослымі рабочымі, якія энергічна прабіраліся наперад, цясніліся нікчэмныя растрапаныя людзі, падобныя па вопратцы на клеркаў ці прыказчыкаў. Брат убачыў раненага салдата, чыгуначных насільшчыкаў
і якуюсьці бедную жанчыну ў паліто, накінутым паверх начной кашулі. Але, нягледзячы на ўсю разнастайнасць, людзі ў гэтым натоўпе былі нечым падобныя. Усе былі напалоханыя, змучаныя. Адчувалася, што ўсіх гоніць страх. Усякі шум наперадзе, на дарозе, спрэчка з-за месца ў павозцы прымушалі ўвесь натоўп паскараць хаду. Нават людзі, настолькі напалоханыя і змучаныя, што ў іх падгіналіся калені, быццам гальвінізаваныя страхам, станавіліся на імгненне больш энергічныя. Гарачыня і пыл стамілі натоўп. Скура перасохла, губы пачарнелі і патрэскаліся. Усіх мучыла смага, усе стаміліся, усе выбіліся з сілы. Паўсюль чуліся спрэчкі, папрокі, знямоглыя стогны. У большасці былі хрыплыя і слабыя галасы. Увесь натоўп пастаянна выкрыкваў, як прыпеў: «Хутчэй, хутчэй, марсіяне ідуць!» Некаторыя спыняліся і адыходзілі ўбок ад людскога патоку. Прасёлак, на якім стаяла каляска, выходзіў на шашу і здаваўся адгалінаваннем лонданскай дарогі. Яго запаўняў бурны прыліў. Натоўп адцяснуў сюды больш слабых. Пастаяўшы тут і адпачыўшы, яны зноў кідаліся ў гэты ўдушлівы паток. Пасярод дарогі ляжаў чалавек з аголенай нагой, перавязанай акрываўленай анучай, і над ім схілілася двое. Шчасліўчык, у яго знайшліся сябры. Маленькі дзядуля з пастрыжанымі па-ваеннаму вусамі, у брудным чорным фрэнчы, выбраўся, накульгваючы з той даўкі, сеў на зямлю, зняў чаравік, шкарпэтка была ў крыві, вытрас дробныя каменьчыкі і зноў абуў. Дзяўчынка гадоў 8-9 кінулася на зямлю каля плота непадалёк ад майго брата і расплакалася. «Не магу больш ісці, не магу!» Брат, ачнуўшыся ад здранцвення, пачаў суцяшаць дзяўчынку, падняў яе і аднёс да міс Элфінстон. Дзяўчынка напалохана прыціхла. «Элен!» – жаласліва крычала якаясьці жанчына ў натоўпе. «Элен!» Дзяўчынка раптам вырвалася з рук брата з крыкам «Мама!». «Яны ідуць!» – сказаў чалавек, які ехаў верхам на кані па прасёлку. «Прэч з дарогі, эй, вы!» – крычаў, прыпадняўшыся на драбінах нейкі фурман. Брат убачыў закрытую карэту, якая паварочвала на прасёлак. Пешаходы расступіліся, рассоўваючы адзін аднаго, каб не трапіць пад каня. Брат адвёў поні бліжэй да плота, карэта праехала міма і спынілася на павароце. Гэта была карэта з дышлем для пары, але запрэжаны быў толькі адзін конь. Брат ледзь убачыў праз воблака пылу, як двое мужчын вынеслі кагосьці з карэты на белых насілках і асцярожна паклалі на траву пад прысадамі. Адзін з іх падбег да брата. «Ці ёсць тут дзе-небудзь вада?» – спытаў ён. «Ён памірае, піць просіць, гэта лорд Гарык». «Лорд Гарык?» – усклікнуў брат. «Каронны суддзя? Дзе тут вада?» «Можа, у адным з гэтых дамоў ёсць вадаправод?» – сказаў брат. «У нас вады няма, я баюся запыніць сваіх». Чалавек пачаў прасоўвацца праз натоўп да варотаў вуглавога дома. «Наперад, наперад!» – крычалі людзі, напіраючы на яго. «Яны ідуць, не затрымлівайце!» Брат убачыў барадатага мужчыну з арліным профілем. У руцэ ён трымаў невялікі сакваяж. Сакваяж раскрыўся, з яго пасыпаліся залатыя рэчы, са звонам падаючы на зямлю і коцячыся пад ногі людзей і коней. Барадаты мужчына спыніўся, тупа гледзячы на рассыпанае золата. Аглобля кеба стукнула яму ў плячо. Ён пахіснуўся, ледзь не трапіўшы пад кола. «Дарогу!» – крычалі яму. «Не спыняйцеся!» Як толькі кеп праехаў, барадаты мужчына кінуўся на зямлю, працягнуў руку да кучы манет і пачаў соваць іх прыгаршнямі ў кішэні. Раптам над ім уздыбіўся конь. Мужчына прыўзняўся, але тут жа ўпаў пад капыты.
Стой! Закрычаў брат і, адштурхнуўшы якуйсьці жанчыну, кінуўся наперад, каб схапіць каня за аброць. Але перш чым брат паспеў гэта зрабіць, пачуўся крык, і скрозь клубы пылу ён убачыў, як кола праехала па спіне таго чалавека. Фурман сцебануў пугаю падбегшага брата. Гул натоўпу аглушыў яго. Няшчасны курчыўся ў пылі сярод залатых манет і не мог падняцца. Кола, праехаўшы цераз яго, пашкодзіла пазваночнік, і ніжняя частка яго цела была паралізавана. Брат спрабаваў спыніць наступны экіпаж. Нейкі чалавек верхам на вараным кані захацеў яму памагчы. «Адцягніце яго з дарогі!» – крыкнуў ён. Брат схапіў за каўнер упаўшага і пачаў цягнуць яго ў бок, але той усё намагаўся падабраць манеты і моцна біў брата па руцэ кулаком, напоўненым золатам. «Не спыняйцеся, праходзьце!» – злосна крычалі ззаду. «Дарогу, дарогу!» Пачуўся трэск, і дышаль карэты стукнуўся аб павозку, якую спыніў мужчына на вараным кані. Брат павярнуўся, а чалавек з залатымі манетамі злаўчыўся і ўкусіў яго за руку. Вараны конь шарахнуўся, а конь з павозкай пранесся міма, ледзь не крануўшы брата капытом. Ён выпусціў упаўшага і адскочыў убок. Ён бачыў, што злосць змянілася жахам на твары скурчанага на зямлі няшчаснага. У наступны момант брата адцяснілі. Ён таго чалавека ўжо не бачыў і з цяжкасцю вярнуўся на прасёлак. Ён убачыў, што міс Элфінстон закрыла вочы рукою, а маленькі хлопчык з дзіцячай цікаўнасцю шырока расплюшчанымі вачамі глядзеў на пыльную чорную кучу пад коламі хуткіх экіпажаў. «Едзьма назад!» – крыкнуў брат і пачаў паварочваць поні. «Нам не прабіцца праз гэта пекла». Яны праехалі 100 ярдаў у адваротным напрамку, пакуль ашалелы натоўп не знік за паваротам. Праязджаючы міма канавы, брат убачыў пад плотам мярцвяна-бледны, пакрыты потам, скрыўлены твар паміраючага. Абедзве жанчыны сядзелі моўчкі, іх калацілі дрыжыкі. За паваротам брат спыніўся. Міс Элфінстон была вельмі бледная. Яе невестка плакала і забылася нават пра свайго Джорджа. Брат таксама быў шакаваны і разгублены. Крыху ад'ехаўшы ад шашы, ён зразумеў, што другога выйсця няма, як зноў паспрабаваць яе перасекчы. Ён рашуча павярнуўся да міс Элфінстон. «Мы ўсё ж павінны там праехаць», – сказаў ён і зноў павярнуў поні. Другі раз за гэты дзень дзяўчына пераканалася, што яшчэ мае сілы. Брат кінуўся наперад і спыніў нейкага каня, запрэжанага ў кеп, каб міс Элфінстон магла праехаць. Кеп зачапіўся колам і абламаў крыло каляскі. У наступны момант паток падхапіў іх і панёс. Брат з чырвонымі рубцамі на твары і руках ад бича фурмана, які кіраваў кебам, ускочыў у каляску і ўзяў лейцы. «Цэлься ў чалавека ззаду!» – сказаў ён, перадаючы рэвальвер міс Элфінстон, «калі ён будзе надта напіраць. Не, цэлься лепш у яго каня». Ён паспрабаваў праехаць правым краем і перасекчы дарогу, але не ўдалося, давялося змяшацца з патокам і рухацца па цячэнні. Разам з натоўпам яны пакінулі Чыпінг-Барнет і ад'ехалі амаль на мілю ад цэнтра горада, перш чым ім удалося прабіцца на другі бок дарогі. Вакол быў нечуваны шум, даўка, але ў горадзе і за горадам дарога некалькі разоў разгаліноўвалася і натоўп крыху паменшаў. Яны накіраваліся на ўсход праз Хадлі, і тут па абодвух баках дарогі убачылі мноства людзей, якія пілі прама з ракі і біліся за месца каля вады. Яшчэ далей, з пагорка паблізу Іст-Барнета, яны бачылі, як удалечыні, паволі, без гудкоў, адзін за адным рухаліся побач два цягнікі. Не толькі вагоны, але нават тэндары з вугалем былі аблеплены народам. Магчыма, гэтыя цягнікі запаўняліся пасажырамі яшчэ да Лондана.
таму што з-за панікі пасадка на цэнтральных вакзалах была абсалютна немагчымай. Неўзабаве яны спыніліся адпачыць. Усе трое стаміліся ад перажытых хваляванняў. Яны адчувалі першыя прыступы голаду. Ноч была халодная, ніхто з іх не адважыўся заснуць. У прыцемках міма іх стаянкі праходзілі бежанцы, ратуючыся ад невядомай небяспекі. Яны ішлі ў той бок, адкуль прыехаў брат.